нічога, а цяпер усяго многа. За гэтае мы мусім падзякаваць Богу. Ён ствараў наш свет у жанры фрыстайлу, прамовіў: «Будзьма!» — і Беларусь паўстала. Іхтыязаўры ды іншыя цмокі. Мы на пачатку в акіяне моклі, а потым пакінулі водныя нетры. І займелі мы назву неўры. Неўры здавён ад першых вякоў пераўтвараліся ў ваўкоў. Такая вось звычка была у народа. Жыцень, пярун, Дажбог ды голас Сварога. У паганскіх багоў продкі нашыя верылі, але хрысціянства ўжо грукае ў дзверы. Будзьма ведаць свой род, шалёны народ, беларускі народ. Год 862 ад нараджэння Хрыстова. Пра Полацак першыя летапісныя словы. У тым Полацку збудуюць сабор Святой Сафіі. У свеце былі толькі тры такія. Тамтэйшы князь Усяслаў Чарадзей быў чоткі персанаж, але слухай далей. У Полацку жыла Ефрасіння святая. Памяць пра яе ў стагоддзях не тае. Для яе зрабілі знакаміты крыж. Не проста супер, а супер звыш. Але ў апошнюю вайну артефакт прапаў. Такі вось, прабачце, мясцовы грааль. Ідзем далей, не марудзім доўга. Час надышоў князя Міндоўга. І тут мы зацяміць мусім з табой. Тады Беларусь называлі Літвой, а дакладней Вялікім княствам Літоўскім, з гербам Пагоні і суперскім войскам. Пакрочым далей сваім шляхам пыльным. Князь Гедымін засновы Вільню. Сон легендарны, ваўчара ў латах. На Вікіпедыі пра гэта багата. Будзьма ведаць свой род, шалёны народ, беларускі народ. Год 1362. Шэраць дзіды, лунаюць сцягі. Нашыя войскі ля Сіняй вады разбілі трох ханаў Залатой Арды. І княства Літоўскае раптам, опа, зрабілася буйнейшай дзяржавай Еўропы. Давайте далей разгортваць світак. У княстве Літоўскім княжыць Вітаўт. Тэўтонскі ордэн нам пагражае. Пад Грунвальдам бітва ўсё вырашае. Вітаўт з Ягайлам, польскім каралём, крыжакоў адправілі ў металалом. Францішак Скарына, канкрэтны мажор, вучыўся не ў Полацку, а за мяжой. І з гэтай навукай ён добра парадзіў, беларускую Біблію выдаў у Празе. Вайскоўцы былі ў форме не горшай, паклалі маскоўскае войска пад Оршы ў 1514 годзе. Але годзе пра гэта, наперад мы пойдзем. Хвілінны прыпынак. Зараз і тут зацверджаны трэці літоўскі статут. А пад Кіркхольмам разбілі шведаў. Відаць, ты пра гэта раней не ведаў. Будзьма ведаць свой род. У Магілёве ў бітве Апантанай 7000 палегла акупантаў. Якіх акупантаў? Ну гэтых, з усходу, прадстаўнікоў братняга расійскага народу. Іх называлі яшчэ маскавіты, а мы ўжо ў Рэчы жылі паспаліты, беларуска-літоўска-польскай дзяржаве. І чамусьці суседзі ўсіх раздражнялі. Тры падзелы Рэчы Паспалітай вось так узялі нас і падзялілі. Найбольшую частку з'ела Расея. Сярод шляхты незадаволенасць пее. На сцэне з'явіўся Тадэвуш Касцюшка. Запомніць імя гэта трэба, таму што Тадэвуш канкрэтны быў рэвалюцыянер. Свабоду, роўнасць, братэрства, веру. Змагаўся за гэта нават у Штатах, але рускі царызм яго кінуў за краты. Будзьма ведаць свой род. Падчас наполеонаўскага землятрусу з беларусамі біліся беларусы, а ў 1863 паўстанне ізноў пажарышчам свеціць. Кастусь Каліноўскі, сын Беларусі, у роспачы быў, у гаркоце, у скрусе, падняў касінер, смела біўся ў палях, але ў пятлі на Лукішка скончыў свой шлях. Свет на мяжы 20 стагоддзя, трэба падымаць культуру ў народзе. Багушэвіч, Багдановіч, Купала і Колас, Ластоўскі, Луцкевіч, багата было вас. Дзесяткі і дзесяткі выбітных імёнаў, але ўжо рэвалюцыя палае чырвоным. Ну вось, у рэвалюцыйных жахах з'яўляецца новая дзяржава. Завецца прыгожая яна ВНР. Яе ўтварэнне святкуем і цяпер. Але раптам аднекуль з дзіркі ад бубліка з'яўляецца іншая на табе рэспубліка. Завецца ўжо не рамантычная яна, Советская социалистичная. 20-е гады, векапомны час, беларусізацыя пануе ў нас. Пісьменнікі пішуць выдатныя творы, мастакі ў Віцебску заўсёды ў гуморы. І гэтак было, пакуль не прыйшоў год 37-ы, крывавае шоу. Але то яшчэ была апраметная, і вось табе пекла, другая сусветная. Былі акупанты, былі партызаны, краіну ізноў на шматкі разгрызалі. І зноў беларусы з абодвух бакоў, льецца кроў родных братоў. Конец войне, сдавай автомат! І вось ужо ў небе ляціць касманаўт. Машэраў, прамову сваю гавары, спявайце пра Яся грамчэй вестяры. Барыскі траві, вы находкі ў НАСА, а мы застанемся з краіны сам насам. Рэспубліка Беларусь, яе назва цяпер. Прыняты сцяг, зацверджаны герб, спяваюцца песні, чытаюцца вершы. Год 1991. Будзьма ведаць свой род, шалёны народ, беларускі народ. На гэтым шматкроп'е у рукі вам сцяг, хай кожны напіша уласны працяг. Будзьма ведаць свой род. Шалёны народ, беларускі народ. Будзьма ведаць свой род, шалёны народ.